Добрый день, з вами Ольга Полуніца, прафесійная мастачка і народны майстар з Беларусі. Зараз я знаходжуся на выставе «Калядныя ўзоры», якая ладзіцца штогод Беларускім саюзам майстроў народнай творчасці. І сярод усіх іншых майстроў зноў-такі ёсць мае працы, і пра адну з прац я вам зноў хочу расказаць. Гэта праца з серыі «Гістарычныя асобы Беларусі». Серыя гэта ўзнікла як вынік пераасэнсавання гісторыі беларускай, як вынік досведу пэўнага і звяртання да маіх уласных каранёў, калі я пачала аднаўляць свой радавод і шукаць сваіх продкаў. І гэта надало такую плыню ў маёй творчасці, калі захацелася менавіта звярнуцца да гістарычных асобаў і гісторыі. І вырашыла я для сябе уявіць кожную гістарычную асобу ў выглядзе такога дрэва радавога, дрэва сусветнага, дрэва нашай краіны, таму што дрэва ўвогуле такі вельмі пазітыўны і адмысловы сімвал. У дадзеным выпадку гэта праца, гэта вялікі князь Гедымін, который перанёс сталіцу княства з Наваградка ў Вільню і лічыцца заснавальнікам Вільні. І у дадзеным выпадку дрэва яно ўвогуле ў выглядзе гары такой, і на гары ўверсе вежа Гедыміна, якая знаходзіцца на дадзены момант у Вільні. Гэта толькі адна з прац, серыя іх вялікая, і яна будзе яшчэ доўжыцца і працягвацца. Я думаю, што яшчэ падрабязней пра гэта раскажу. Дрэва я вырашыла зрабіць менавіта ў сваім стылі з рознакаляровай такой паперы, але саму выяву Гедыміна тут я падумала, будзе вельмі добра зрабіць, спалучыўшы сілуэтнае выразанне з выцінанкай і зрабіць такі сілуэтна-дэкаратыўны вобраз гэтага адмысловага чалавека, які ў мне асацыюецца менавіта з такімі колерамі і з такімі вобразамі. Унізе рака Вілія, тут маленечкія такія хаткі, гэта горад, які расце. Так. Вышэй мы бачым вершнікаў, таму што Гедымін менавіта са сваім войскам прыскакаў і спыніўся тут, і тут сасніў сон, які стаў асновай таго, што ён заснаваў тут горад. Унізе дрэва пад вадой, пад усім гэтым карані. Карані гэта як наша гісторыя, гэта нашы карані кожнага з нас. І тая частка, менавіта без якой мы не можам існаваць. Толькі тады мы можам развівацца, калі мы ведаем добра свае карані. Ну, такая праца у мяне стварылася, і я думаю, што у мяне яшчэ будзе мажлівасць расказаць пра іншыя працы і іншых гістарычных асоб, у тым ліку і пра сваіх продкаў, якія таксама будуць мець месца сярод гістарычных асобаў. Ну, вось тое, што я вам хацела расказаць пра адну са сваіх новых прац з серыі «Гістарычныя асобы», і сустрэнемся з вамі ў наступным відэо. Да пабачэння!